Белсаті навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Расія пачала другі этап тактычных ядравых вучэнняў. У іх бяруць удзел і беларускія вайскоўцы. Адпрацоўваюць зладжванне вайсковых падраздзяленняў абедзвюх краінаў пры баявым выкарыстанні нестратэгічнай ядравай зброі. Паводле Мінабароны Расіі, мэта вучэнняў – забеспячэнне гатовасці да абароны суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці Расіі і Беларусі. Першы этап гэтых вучэнняў праходзіў у Беларусі ў траўні. Тады расійскія і беларускія вайскоўцы адпрацоўвалі ў тым ліку атрыманне навучальных боепрыпасаў для ракетнага комплексу «Іскандер», усталяванне гэтых боепрыпасаў на ракеты-носьбіты і ўтоенае перамяшчэнне ў прызначаны раён. Пуцін загадаў адпрацаваць выкарыстанне тактычнай ядравай зброі пасля таго, як у Маскве палічылі, што заходнія краіны ўсё больш уцягваюцца ў вайну ва ўкраіне. Польшча створыць буферную зону на мяжы з Беларусю. Пастанову прыняў польскі ўрад падчас выезднага паседжання ў Беластоку. Гаворка пра нацыянальную праграму «Усходні шчыт», што прадугледжвае стварэнне комплекснай абароны на ўсходнім флангу НАТО. Абмежаванне будзе дзейнічаць 90 дзён і ахопіць адрэзак каля 60 кіламетраў. У буферную зону не ўвойдуць населеныя пункты і турыстычныя маршруты. Стварэнне буфернай зоны мае на мэце ускладніць перапраўленне нелегальных мігрантаў з тэрыторыі Беларусі і стварыць лепшыя ўмовы для працы памежнікаў, аховы і паліцыі. Зона ахопіць некалькі дзясяткаў кіламетраў уздоўж мяжы і 200 метраў углыб. У некаторых месцах запаведнікаў глыбіня будзе дасягаць каля 2 кіламетраў. Гэта звязана з дзейнасцю кантрабандыстаў у лясных масівах. Зрэалізаваць праект плануюць да 2028 года. На яго выдаткуюць каля 2 мільярдаў 300 мільёнаў еўраў. Улады Польшчы маюць фотаздымак асобы, якая нанесла смяротнае раненне польскаму жаўнеру на мяжы з Беларусю. У нападніка смуглая скура, што пацвярджае, гэта адзін з мігрантаў, а не беларускі службовец. Асабовыя звесткі падазраванага вызначаюць, у тым ліку з дапамогай мігранцкай супольнасці, паведамляе выданне «Жэч Пасполіта». Фотаздымак быў зроблены на падставе відэа з камераў назірання памежнай службы, усталяваных на матчах. На відэа відаць момант атакі на 21-гадовага польскага жаўнера. Нападнік параніў яго нажом, прымацаваным да палкі, пасля чаго схаваўся ў глыб беларускай тэрыторыі. Здымак размыты, але цяпер робяць яго спецыялізаванае апрацоўванне. Інцыдэнт з прарывам мяжы адбыўся на беларуска-польскай мяжы 28 траўня. Паранены польскі жаўнер памёр у вайсковым медычным інстытуце ў Варшаве 6 чэрвеня. Раскідаць міны лепесток на польскай тэрыторыі, каб у выпадку падрыву абвінаваціць Польшчу ў выкарыстанні выбуховых снарадаў супраць мігрантаў. Байпол распавёў пра правакацыю, якую арганізоўвалі ўлады Беларусі, якая мелася адбыцца на беларуска-польскай мяжы 28 траўня. Гэтак паводле Байполу ў Менску на базе навучальнага цэнтру «Дынама» мігранты праходзяць інструктаж у выбуховай справе, непрыкметным перасоўванні сцежкамі, арыентацыі ў лесе і выкарыстанні компаса, а таксама наконт таго, як рабіць праходы ў плоце. Навучанне праводзяць інструктары спецпадраздзялення памежных войскаў Беларусі, асобнай службы актыўных мерапрыемстваў. 28 траўня мігранты меліся раскідаць каля 30 супрацьпяхотных фугасных мінаў лепесток. Да таго ж ім выдалі нажы і навучылі карыстацца імі. Байпол дадае, што Масква зрабілася прамежкавым пунктам для мігрантаў з краін Афрыкі і Азіі ў еўразвяз. Іх дзеляць на тых, хто паедзе ваяваць ва ўкраіну, і тых, хто будзе ствараць міграцыйны крызіс на мяжы. Святлана Ціхановская распачынае візіт у ЗША. У Вашынгтоне абраная прэзідэнтка Беларусі мае выступіць у Кангрэсе, правядзе сустрэчы з амерыканскімі палітыкамі ў Белым доме і дзярждэпартаменце. У праграме візіту таксама ўдзел у слуханнях у Хельсінскім камітэце ЗША пра беларускіх палітвязняў, сустрэчы з журналістамі і беларускай дыяспарай. Святлана Ціхановская правядзе брыфінг для дыпламатаў, якія працуюць у Вашынгтоне, і прыме ўдзел у папулярных палітычных праграмах «Morning Joe Show» і «Эрент Бернет Шоу» на CNN. Візіт працягнецца до 13 чэрвеня. Владимир Зеленскі прыбыў у Нямецчыну. Украінскі прэзідэнт разам з канцлерам Олафам Шольцам адкрые міжнародную канферэнцыю, прысвечаную аднаўленню Украіны. Запланаваная сустрэча на найвышэйшым узроўні з прэзідэнтам дзяржавы Франкам Вальтарам Штайнмаерам і старшынём Бундестагу Бербелем Басам. У канферэнцыі пра аднаўленне Украіны бяруць удзел каля 2000 палітыкаў, бізнесоўцаў, прадстаўнікоў міжнародных арганізацыяў. Урад Нямецчыны мае ініцыяваць доўгатэрміновае эканамічнае падтрыманне Украіны і стымуляваць інвестыцыі ў ахопленую вайной краіну. Прыярытэтнае пытанне падтрымання украінскай энергетычнай сістэмы, развіццё сістэмы супрацьпаветранай абароны, а таксама супольная з Нямецчынай вытворчасць узбраення.
Расійскі звышгукавы знішчальнік бамбавальнік Су-34 разбіўся ў паўночнай Асетіі. Экіпаж загінуў. Інцыдэнт адбыўся ў горнай мясцовасці пры выкананні навучальна-трэнавальнага палёту. Паводле расійскага міністэрства абароны, авіякатастрофа адбылася праз тэхнічную няспраўнасць. Цывільныя не пацярпелі, знішчальнік упаў у бязлюднай мясцовасці. У паўночнай Асетіі месціцца лётнішча Маздок. 8 чэрвеня яго спрабавалі атакаваць украінскія беспілотнікі. Апошнім часам украінскія дроны ўсё эфектыўней дзейнічаюць у глыбіні расійскай тэрыторыі. Нядаўна ім удалося пашкодзіць суперсучасны знішчальнік Су-57 на лётнішчы ў Ахтубінску. Са шпіталя ў ізалятар. Паводле Еўрарадыё у Менску ў прыёмным пакоі 5-й больніцы затрымалі хлопца. На назе ў яго вытатуяваная пагоня. У судзе такое тату прызналі публічным выказваннем грамадска-палітычных інтарэсаў, пікетаваннем правай краножнай цягліцаю без узгаднення з Мінгарвыканкамам. Прысуд 7 сотняў на Акрэсціна. Гэта не першы вядомы выпадак пакарання за тату з нацыянальнымі беларускімі сімваламі. Нярэдка сілавікі запісваюць гэтак званыя пакаянныя відэа, дзе затрыманыя пад прымусам абяцаюць пазбавіцца адпаведных тату. 6 гадоў зняволення. Такі прысуд атрымала начальніца аддзела маркетынгу санаторыю «Беларусь» у Друскененках Алена Романовскіене за быццам бы агентурную дзейнасць у інтарэсах Літвы. Пра ейны арышт сталася вядома сёлета ў траўні. Працэс над жанчынаю праходзіў у Менскім гарадскім судзе ў закрытым рэжыме. Алене Романовскіене паставілі ў віну перадачу звестак пра наведнікаў санаторыю літоўскім спецслужбам. Жанчыне 59 гадоў, яна нарадзілася ў Менску, у Літву пераехала ў канцы 80-х гадоў. Чыноўнікі гомельскага аблвыканкаму абавязалі школы Гомельскай вобласці падрыхтаваць звесткі пра настаўнікаў з Украіны, якія з 2014 года пераехалі ў Беларусь і атрымалі тут дазвол на жыхарства або беларускае грамадзянства. Пра гэта паведаміла крыніца выдання «Флагшток» і перадала ў рэдакцыю адпаведны дакумент. Навошта чыноўнікам спатрэбілася інфармацыя пра украінцаў, якія прыехалі ў нашу краіну пасля Еўрамайдану, не паведамляецца. Таксама абласнае ўпраўленне адукацыі цікавіцца вучнямі з Украіны. Школы павінны паведамляць пра украінскіх дзяцей, якія пачалі вучыцца ў Беларусі пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну. Паветраная віхура, незвычайную для беларускіх шыротаў з'яву, учора ўвечары назіралі ў ваколіцах Слуцку. Атмасферная з'ява не ўчыніла разбурэнняў. Паводле спецыялістаў, гэта ўзыходная плынь паветра. З такіх плыняў нараджаюцца смерчы і тарнада. Учорашняй плыні для пераўтварэння ў небяспечную стыхію не хапіла сілаў, бо зямля была недастаткова прагрэтая. І гэта ўсё ў кароткім аглядзе навінаў. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з намі.